Падліпская Марыя, вучаніца Яромінскай сярэдняй школы 8 А класа, чые рукі прыгажэйшыя. На беразе ракі індыйскай, Джамны, жылі даўней прыгожыя тры дамы. Не мелі клопату і пра уборы, ім не хапала толькі з неба зораў. Яны сябе лічылі цудам свету, і вы павінны ўсе згадзіцца з гэтым. Пра тое сёе крыху размаўлялі, а гутаркі і час плылі на хвалях. Але дайшлі да рук сваіх урэшце. Тут згода кончылася, хоць і хрэшце. «Мае, — адна сказала, — цуда свету, і вы павінны ўсе згадзіцца з гэтым». «Ніякай згоды, — кажа ёй другая. — Мае такія рукі, добра знаю». Такое ж самае пачулі і ад трэцяй. «Мае найпрыгажэйшыя на свеце». Няма ў іх згоды, бо яны і суддзі. Гарачых спрэчак і вада не студзіць. Якраз на тое каля іх кульгае бабуля нейкая, галодная, старая. Яна сказала: «Трэці дзень не ем я, гарачыня спустошыла нам землю. А можа, хоць скарыначку дасцё вы?» Бабуліны не кранулі словы. Галодных сыты зразумець не можа, пакуль самога лёс не патрывожыць. А ўсё ж такі трэба скарыстаць старую. Адна яе пытаннем і частуе: «Дапамажы нам скончыць нашы мукі. У якой з нас лепшыя красою рукі?» «Чакайце крыху, — кажа ім старая. — Прыйду, як толькі ежы адшукаю». Праз гоні двое ля ракі таксама жанчына простая сядзела пад кустамі. Прыйшла, каб смагу таймаваць вадою, перадыхнуць хоць крыху над ракою. З кійком старая да яе кульгае, сардэчным словам яе вітае. «Даруй, дачушка, за маё пытанне, ці засталася крошка ад снядання?» Сказала ў адказ ёй маладзіца: «Сядай, бабуля, засень на травіцы. Няхай збіраюць крошкі ліхадзеі. З табой сняданне папалам падзелім». Старой была вялікая падмога. Падзякавала, стала зноў на ногі, пасля взяла яе руку сваёю і павяла ля Джамны над ракою. Сказала ім старая, гэтым дамам: «Цяпер адказ на запытанне дам вам. На рукі гэтай маладзіцы гляньце, яны і чорныя, яны аж з глянцам. Яны мяне, якую лёс знясіліў, запрацаваным хлебам накармілі. Няма на свеце ім красою роўных, а прыгажэй за вашы, безумоўна, бо хараство ўсё ідзе ад працы. Пабудавала праца і палацы, хоць беленькія вашы, як лілеі, дабра не творыць не ўмелі». Сказала так і адышла старая. Пайшла ў свой бок і маладзіца тая на беразе ракі індыйскай, Джамны. Пазналі ўсё ж такі сорам тыя дамы.